Візит шефа кіраўніка Нацбанку Галоўчынкі ў Тога, у невялічкую афрыканскую дзяржаву. Так, да цябе пытанне. Давайте паглядзім фотаздымак, як выглядала вось афіцыйны фотаздымак. Так, прэм'ер-міністр дзяржавы Тога, расшпіленая кашуля, залаты ланцуг, так, як нейкі босс мафіі, і Галоўчынка задаволены побач з ім. Але калі сур'ёзна казаць, вось што гэтае Тога можа даць рэжыму Лукашэнкі? Так, мы ведаем, што там адзіны глыбакаводны порт у Афрыцы ёсць, там банк знаходзіцца заходнеафрыканскае развіцця, а Галоўчынка дырэктар банку. Але які інтарэс? Толькі калі каротка, Ігор. Некалькі тэзаў. Першае. Экспарт Тога – гэта фасфаты. Узгадваем гомельскі Белферд і залежнасць ад Расіі. Другое. Глядзім на мапу. Вакол Тога краіны, куды актыўна ўвайшла Расійская Федэрацыя. Куды у выпадку разблокіроўкі экспарта беларускага калія будзе экспартавацца, таму што і вываз фасфату сухагрузам, і завоз сухагрузам. Гэта, в прынцыпе, выгадная схема. Карабель ідзе ў абодва бакі загружаны. Лагістыка менш каштуе. І далей Тога – гэта пасярэднік у гандлі з суседнімі краінамі. Пры нармальным падыходзе можна быццам бы заставацца ў фармаце верным саюзніку, але эканамічную базу для гандлю з краінамі Сахелю мець у дзяржаве, якая пакуль гэтаму саюзніку, маем на ўвазе Маскве, не падкантрольная. Трэцяе, натуральна, гэта грошы, гэта серыя схемы і гэта абнал. Значная частка контракту Афрыцы ідзе за золата і дыяманты. Так бы мовіць, класіка жанру, але рэжым рыхтуецца да зняцця каленых санкцый. Ігор, дзякую табе за твой каментар.